Выкарыстанне дронаў, тэхнікі і спецсродкаў для адпрацоўвання тактыкі затрыманняў. Вучэнні па задушэнні пратэстаў ідуць ужо і ў рэгіёнах. Уступная кампанія ў ЕГУ. Ці дбае універсітэт пра бяспеку студэнтаў з Беларусі. Новая схема махляроў, каб выманіць грошы, выдаюць сябе за КДБ і страшаць палітычным пераследам. Гэта і ды іншыя навіны ў выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Выяўлялі ды затрымлівалі агрэсіўных лідараў, выкарыстоўвалі спецсродкі, ставілі загароды і нават вялі выведку дронамі. Вучэнні сілавікоў па спыненні масавых беспарадкаў адбыліся на Піншчыне. Удзельнічалі ў іх амапаўцы, міліцыянты і ахоўнікі з Драгічынскага, Іванаўскага, Столінскага і Лунінецкага раёнаў. У пачатку тыдня падобныя заняткі гарадзенскія амапаўцы правялі са слонімскімі сілавікамі. Агулам жа трэнаванні, якія афіцыйна называюцца падвышэннем кваліфікацыі асабовага складу, ладзяцца ў краіне сістэматычна. Гэтак у сакавіку разганяць пратэсты вучылі сілавікоў у горадні, у красавіку ў Віцебску, у траўні ў Магілёве, а ў чэрвені у Баранавічах. Эта истерия как раз направлена на то, чтобы сохранить, а еще лучше увеличить финансирование МВД, упрочить свои позиции при Лукашенко. Это, когда речь идет о диктаторе, это важно. Важно иметь позицию, которая была сразу после 2020 года. А сейчас постепенно Хренин выходит на эту позицию. Вооруженные силы постоянно проводят и с россиянами учения, и такие, и сякие, там десятки учений. Ну а Кубраков что, лысый что ли? Тоже проводит учения. Хотя я не думаю, что внутри Беларуси это вряд ли добавляет Лукашенко каких-то очков с точки зрения того, что людям это нравится. На мой взгляд, им это не нравится. Когда они видят все это, наверное, у каждого нормального человека это вызывает, я не знаю, отвращение, брезгливость или какой-то, не очень хорошая реакция, это точно. Потому что каждый из них понимает, что это направлено против него. Падчас размовы з журналістамі Владзімір Зеленскі пракаментаваў продаж беларускага паліва ў Расію. Адказваючы на пытанне, ці здольная Украіна дыпламатычнымі альбо іншымі спосабамі перашкодзіць даставам у Расійскую Федэрацыю гаручага з нейтральных краінаў, такіх як Індыя, Кітай і Казахстан, украінскі лідар дадаў да гэтага спісу і Беларусь. Узмацненне украінскіх удараў Я б яшчэ дадаў Беларусь, там сур'ёзны адсотак. Я б яшчэ дадаў Беларусь, там сур'ёзны адсотак. Яны сёння дапамагаюць Расіі, але тым не менш. Шчыра кажучы, вашае пытанне гучыць як гістарычны анекдот. Праўда, такая краіна, як Расія, эканоміка якой заўсёды была арыентаваная на экспарт сваіх энерганосьбітаў, сёння займаецца тым, каб дзесьці знайсці паліва, нейкім чынам павялічыць магчымасць закупкі і імпарту паліва. Дык ці перашкодзіць Украіна? Украіна ўжо перашкодзіла. Мы ўжо гэта зрабілі. Узмацненне украінскіх удараў дронамі па расійскай энергетычнай інфраструктуры моцна адбілася на забеспячэнні палівам войскаў і прывяло да абмежаванняў, а ў анексаваным Крыме і да спынення продажу паліва насельніцтву. На гэтым фоне расійскія кіроўцы пачалі масава запраўляцца ў Беларусі, а экспарт беларускага паліва ў Расію ў чэрвені вырас да рэкордных 150 тысяч тонаў. Роман Пратасевіч пагражае абітурыентам Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, які працуе ў Літве, крымінальным пераследам. У сваёй праграме без прыкрыцця ён заявіў, аплата вучобы ў ЕГУ можа быць расцэненая ў Беларусі як фінансаванне экстрэмізму, а само навучанне як праходжанне экстрэмісцкай падрыхтоўкі. Уступная кампанія ў ЕГУ ідзе з красавіка і мае завершыцца для большасці праграмаў 9 жніўня. Ці плануе універсітэт дбаць пра бяспеку абітурыентаў і студэнтаў і якім чынам, Глафіра Жук.
Заплаціў за семестр, рызыкуеш атрымаць да 5 гадоў зняволення. Пачаў вучыцца ўжо да 7. Так Роман Пратасевич апісвае магчымыя наступствы паступлення для беларусаў в Еўрапейскі гуманітарны універсітэт у Вільні. Отучился хотя бы несколько дней? Отлично. Статья 361.5. До 7 лет лишения свободы за прохождение экстремистского обучения. Паводле Пратасевича падставы для праверкі могуць стаць банкаўскія пераводы, перапіска з універсітэтам, дакументы аб паступленні і іншыя кантакты з ЕГУ. Гэтыя заявы прагучалі амаль праз 3 месяцы пасля таго, як Вярхоўны суд Беларусі прызнаў Еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыяй. Дзейнасць ЕГУ і ягоных структураў у Беларусі забароненая. Сам універсітэт адхіляе абвінавачванне беларускіх уладаў і называе рашэнне палітычна матываваным. У ЕГУ Белсату паведамілі, што прыём студэнтаў з Беларусі працягваецца на агульных падставах. В універсітэце запэўніваюць, што выконваюць патрабаванні бяспекі і канфідэнцыяльнасці і дадаткова ўзмацнілі абарону даных абітурыентаў. Пры гэтым беларусам раяць самастойна ацэньваць магчымыя асабістыя рызыкі і ўлічваць пытанні бяспекі. Раней стала вядома, што ў цяперашніх і былых студэнтаў ЕГУ у Беларусі прайшла хваля вобшукаў і допытаў. Паводле праваабаронцаў сілавікі прыходзілі да студэнтаў, выпускнікоў і іхных сваякоў. Іх распытвалі пра вучобу, кантакты з ЕГУ і пра тое, хто аплачваў навучанне. Паведамлялася больш як праз 60 ператрусаў. Ціск паўплываў і на колькасць студэнтаў. Паводле кіраўніцтва ЕГУ яго пакінулі каля 100 чалавек, якія баяліся магчымага пераследу ў Беларусі. Пасля прызнання універсітэту экстрэмісцкай арганізацыі беларусам, якія вучацца там або толькі плануюць паступаць, даводзіцца ўлічваць дадатковыя рызыкі. Глафіра Жук, Белсат. Усё менш нацыянальна арыентаваных праектаў у Беларусі. Бренд адзення «Гонар» абвесціў у сваіх соцсетках пра закрыццё. Фізічны шоурум на вуліцы Ульянаўскай, 29 у Менску будзе працаваць да 19 ліпеня. Дзякуй, што былі з «Гонарам», развітваецца каманда праекту. Бренд «Гонар» заснаваны ў 2014 годзе. Ідэяй стваральнікаў было прапанаваць беларусам сучаснае, стыльнае і якаснае адзенне. У мадэлях адзення і аксесуараў выкарыстоўваўся дызайнерскі крой, натуральныя тканіны, пераасэнсаваная беларуская сімволіка. Прычынаў закрыцця каманда праекту не называе. Невядомае і тое, чаму адмянілі гістарычную фестываль-рэканструкцыю «Наш Грунвальд». Імпрэза мелася адбыцца ў канцы ліпеня у музейным комплексе «Дудуткі». Фестываль беспрапынна праводзіўся з 2008 году. Арганізатары спадзяюцца перанесці тэрмін ці, прынамсі, аднавіць фестываль на лета. На Віцебшчыне работнікі губазіку са спецназам затрымалі 40-гадовага мужчыну, якога міліцыя называе кіраўніком псеўдарэлігійных сектаў. Паводле сілавікоў, пад выглядам духоўнай дзейнасці, ён праводзіў платныя абрады, збіраў грошы нібыта на будаўніцтва святыні, а насамрэч арганізаваў цэлы супрацьпраўны бізнес. С целью популяризации своей деятельности и привлечения новых последователей мужчина создал и администрировал аккаунты в социальных сетях, где на постоянной основе предлагал церковные услуги, публиковал сведения, искажающие православную веру, а также размещал порнографические материалы. Паводле версіі міліцыі, ахвяраванні, якія збіраліся нібыта на развіццё святыні, мужчына выкарыстоўваў у асабістых мэтах, у тым ліку на набыццё алкаголю. Следства таксама сцвярджае, што ў сваім доме ён арганізоўваў групавыя сексуальныя сустрэчы, удзельнікаў якіх не папярэджваў пра свой станоўчы ВІЧ-стан. Цяпер мужчыну інкрымінуюць гвалтоўнае дзеянне ў дачыненні аднаго са знаёмых. Яго змясцілі пад варту. Раней затрыманы ўжо быў судзімы за распусныя дзеянні ў адносінах да непаўналетніх, распаўсюд парнаграфіі і крадзеж рэлігійных прадметаў. 2 дні запар Жлопін трапляе ў стужкі навінаў пра сур'ёзныя праблемы з вадою. Спачатку маштабная аварыя пакінула без водазабеспячэння дзесяткі тысяч чалавек, а ўжо сёння новы прарыў водаправоду на вуліцы Ленінградскай. Нават планавыя адключэнні святла ў Жлобінскім раёне на гэтым фоне падаліся жыхарам чарговым камунальным выпрабаваннем.
Паводле інфармацыі мясцовых службаў, сёння праз пашкоджанне вадаправода на вуліцы Ленінградскай без вады часова засталіся жыхары некалькіх дамоў. Учора Жлобін і 3 суседнія вёскі перажылі маштабную камунальную аварыю. Без гарячай і халоднай вады засталіся дзесяткі тысяч чалавек. Водазабеспячэнне ўдалося аднавіць толькі ў другой палове дня. Тэлефонныя махляры пагражаюць беларусам рэпрэсіямі. Калі раней пры спробе ашукаць ахвярам, як правіла, распавядалі пра дарожныя аварыі з удзелам родных ці іншыя выдуманыя злачынствы, то цяпер часцей пагражаюць палітычнымі артыкуламі. Псеўдасілавікі нават спасылаюцца на Лукашэнку. Адрозніць іх ад сапраўдных супрацоўнікаў органаў бывае цяжка. Зміцер Смак пра канкурэнцыю ў законе. Сейчас включу. Форма, пагоны і нават партрэт Лукашэнкі. На відэа, што пацярпелы перадаў журналістам, чалавек, які назваўся супрацоўнікам КДБ, стараецца не толькі візуальна скапіяваць беларускага сілавіка, але і палохае ахвяру цалкам рэальнымі пагрозамі. Совершен международный перевод на Толмачева Александра Николаевича. Данный Толмачев в нашей стране находится в уголовном розыске по своей связи с ФСУ. Что такое ФСУ, понимаете? Да, вооруженные силы Украины. Услед за абвінавачваннямі ў здрадзе дзяржаве Очевидно, лишение свободы до фашизма. у хаду ідуць нават наратывы прапаганды пра напад на беларускі аўтобус у Расіі. Школьный автобус, да? Да. Дабівае ахвяру такі псеўдасілавік цяжкай артылерыі. По этому поводу выступал Александр Григорьевич. Пасля махляры патрабуюць у ахвяры $10 000. Тое ж самае робяць і сапраўдны КДБ. Шматлікія сведкі, якія з'ехалі з краіны, паведамляюць, што чэкісты патрабавалі адкупіцца ад пакарання за фінансаванне так званых экстрэмісцкіх арганізацыяў. Ды і самі сілавікі хваляцца праўладным СМІ памерамі выкупу за данаты. Следчы камітэт заяўляў СБ пра 37 мільёнаў рублёў толькі за 1 год. У выніку беларусам цяжка разабрацца, калі ў іх вымагаюць грошы афіцыйна, а калі працуюць канкурэнты, то бок псеўдасілавікі. По сути, это являются вымогателями, что те, что другие. Просто если мы говорим о режиме Лукашенко, то режим Лукашенко вымогает деньги, приглашая человека непосредственно к себе и объясняет ему дальнейшие перспективы, дальнейшее будущее человека. А мошенники действуют исключительно онлайн. Сваім псеўдакалегам з махлярскіх кол-цэнтраў беларускія сілавікі пагражаюць вялікімі турэмнымі тэрмінамі. У мінулым годзе нават зрабілі больш жорсткім адказнасць за махлярства ў складзе арганізаванай групы да 12 гадоў зняволення. Але ў асноўным пад гэты артыкул трапляюць не самі махляры, якія апрацоўваюць ахвяру, а кур'еры, якія забіраюць грошы і часам нават не ведаюць, што зрабіліся часткай ашуквання. Паводле віцебскага суда кожны 10-ы з іх непаўналетні. Глухари, их необходимо раскрывать. И это все в конечном итоге вешается на того, кого смогли поймать. Сил, возможностей, инструментов для реальной борьбы с мошенничеством у белорусских так называемых правоохранительных органов попросту нет. Похоже на то, что происходит и когда борются с наркотиками. То есть не берут тех, кто привозит, не берут тех, кто производит, а берут тех самых курьеров, которые просто это разносят. Нягледзячы на тое, што кожны дзень у медыях паведамляюць пра сотні новых спробаў махлярства, беларусы працягваюць аддаваць злачынцам свае зберажэнні. Напрыклад, сёння следчы камітэт паведаміў пра 60-гадовага гомельца, які паверыў псеўдаміліцыянтам і страціў сваю кватэру. Зміцер Смак, Белсад. Зводкі МНС і міліцыі зноў нагадваюць трывожную хроніку. У летні сезон у краіне фіксуюць рэзкі ўсплёск знікнення людзей у лясах. На пошукі грыбнікоў даводзіцца падымаць сотні спецыялістаў, верталёты і багі. Хэпі-эндам заканчваюцца далёка не ўсе гісторыі. Пра тое, як не згубіцца ў лесе, Андрэй Суджэц. У Беларусі на поўную моц стартаваў сезон збору ягадаў і грыбоў. Аматары ціхага палявання ўсё часцей штурмуюць лясныя масівы. Если вы сегодня не с нами, то вам не повезло. Потому что, такой красоты. Ой, маленькие, хорошие грибочки. Два. Аднак праваахоўнікі і ратавальнікі папярэджваюць, звычайны паход у грыбы можа ператварыцца ў сапраўднае блуканне па пакутах, якое можа каштаваць жыцця. Гэтак у гарадзенскім раёне дзеля пошуку зніклага Анатоля Волкова была разгорнутая каласальная аперацыя з удзелам 300 чалавек. На шчасце, знясіленага грыбніка знайшлі жывым. Может быть, на одном месте оставался, и нашли.
Но я вынужден был ходить. 3 дня прошел, я воды не пил. Падобная гісторыя адбылася і на Шчучыншчыне. 64гадовы Анатоль Васілевіч пайшоў у лес а 7 раніцы. Бліжэй да поўначы спалоханыя сваякі выклікалі міліцыю. Мужчыну адшукалі ў лесе супольнымі намаганнямі праваахоўнікаў і памежнікаў. На жаль, часам лес не прабачае памылак. Пад глузкам у балоце іншы грыбнік знайшоў цела чалавека. Высветлілася, што гэта 85гадовы пенсіянер, які яшчэ летась пайшоў у лес з жонкаю. Заблукаў і лічыўся зніклым без вестак больш за паўгода. Спецыялісты з Міністэрства ўнутраных справаў, якія займаюцца пошукамі зніклых, складаюць свой трывожны статыстычны партрэт. Хутчэй за ўсё ў лесе губляюцца жыхары сельскай мясцовасці, старэйшыя 70 гадоў, якія выправіліся па грыбы ў адзіночку. Пошукавікі заклікаюць правесці сур'ёзныя размовы з пажылымі сваякамі і нагадаць ім галоўныя правілы бяспекі. У лес варта ісці з цалкам зараджаным тэлефонам. Пажылых людзей трэба навучыць карыстацца месенджерамі, каб яны маглі скінуць метку геалакацыі. Перад выхадам абавязкова трэба паведаміць суседзям ці блізкім свой маршрут. Апранацца толькі ў яркае адзенне. Камуфляж робіць чалавека нябачным для ратавальнікаў і беспілотнікаў. З сабою заўсёды трэба мець лекі, ваду, нож, запалкі і ліхтарык. Перад выхадам з дому варта вывучыць мапу мясцовасці, куды вы ідзяце. Зразумець прыкладна, колькі займае плошчадь леса, якія ёсць дарогі альбо межы, у якіх вы будете збіраць. Гэта могуць быць рэчкі, лініі электраперадач, просекі. Калі вы ўсё-ткі згубіліся, варта адразу рабіць пэўныя захады. Не зацягваць час, неважна, што яшчэ доўгі дзень, альбо там добрае надвор'е, і вы думаеце, ну, пазбіраю, а потым выберусь, лепш это зрабіць адразу. Калі ваш блізкі чалавек не вярнуўся дадому ў прызначаны час, не намагайцеся шукаць яго самастойна ці чакаць да раніцы. Адразу тэлефануйце ў міліцыю. Памятайце, чым менш часу прайшло з моманту знікнення, тым больш верагоднасць вярнуць чалавека дадому жывым і здаровым. Андрэй Сульжыц, Вольга Вір, Белсат. Но больш пра тое, як сябе паводзіць, каб не згубіцца ў лесе і што рабіць у выпадку, калі вашыя блізкія не вярнуліся з грыбоў, можна пачытаць на нашым сайце. Нашыя калегі падрыхтавалі цэлую серыю адмысловых артыкулаў. Знайсці іх можна на belsat.eu. І да навінаў замежжа. Больш за 370 украінскіх дронаў атакавалі расійскія рэгіёны. У прыватнасці БПЛА нанеслі ўдары па ільскім НПЗ, а таксама нафтабазах і марскім порце ў Растоўскай вобласці. У Таганрогу абломкі дронаў пашкодзілі прыватны дом і дах адміністрацыйнага будынку, дзе ў выніку распачаўся пажар. Улады эвакуявалі частку мясцовых жыхароў. Пра іншыя падзеі замежжа распавядзе Віталь Бабін. Францыя выбіла зборную Марока з чэмпіянату свету па футболе, выгуляўшы ў чвэрцьфінале мундыялю з лікам 2-0. Заўзятары французскай зборнай не хавалі сваіх эмоцыяў. Як далёка мы можам зайсці? Мы ідзем у фінал. Фінал чэмпіянату свету. Хлопцы, у фінале мы проста ўдзельнічаем. Ці мы там, каб перамагчы? У фінале мы збіраемся перамагчы. А вось расчараванне заўзятараў зборнай афрыканскай каманды перарасло ў беспарадкі адразу ў некалькіх еўрапейскіх гарадах. У Лондоне і Парыжы ўдзельнікі спантанных акцыяў разбівалі аўты і вітрыны крамаў, запускалі феерверкі, у бок мінакоў палілі сметніцы. У выніку спатрэбілася ўмяшанне паліцыі. У Іране нарэшце праз 4,5 месяцы з дня забойства пахавалі аяталу Хамінеі. Жалобная цырымонія адбылася ў ноч на 10 ліпеня ў горадзе Машгад. Пакуль за яго не будзе адпомшчана і ягоныя ворагі не будуць знішчаныя, якім бы спосабам самі чыноўнікі не палічылі патрэбным, гэты боль у нашых сэрцах не сціхне, і гора разлукі з ім застанецца з намі. Цела былога вярхоўнага лідара размясцілі ў маўзалеі імама Рэзы, а самая цырымонія развітання ў розных гарадах краіны працягвалася ажно 6 дзён. Пры гэтым сын забітага аяталы, новы вярхоўны лідар Ірану Маджтаба Хамінеі, гэтак і не з'явіўся на публіцы падчас развітання са сваім бацькам. Алі Хамінеі кіраваў краіною 37 гадоў, быў забіты 28 лютага у першы ж дзень амерыканска-ізраільскай вайны супраць Ірану.
Тым часам Ізраіль перадаў Вашынгтону выведныя звесткі, згодна з якімі Тэгеран плануе ажыццявіць замах на Дональда Трампа. Пра гэта піша амерыканскае выданне Wall Street Journal. Сам лідар ЗША некалькі дзён таму расказаў журналістам пра пагрозы ягонаму жыццю з боку Ірану. Мне крышку шанцавала, заявіў Трамп, але, магчыма, доўга гэта не працягнецца. Зрэшты, падчас пахавання аяталы Хаменеі удзельнікі жалобнай цырымоніі выкрыквалі пагрозы не толькі ў бок Злучаных Штатаў, але і беспасярэдне на адрас Дональда Трампа, патрабуючы ягонай смерці. Міжнародны аэрапорт гораду Палм-Біч у Флорыдзе афіцыйна назвалі ў гонар прэзідэнта Дональда Трампа. Пастанову прынялі згодна з указам губернатара штату Рона Дэсэнтыса. Змена назвы аэрапорту – гэта недарэчна, бо, ведаеце, усё павінна круціцца вакол гэтага хлопца. Гэта проста абсалютнае вар'яцтва. Змена назвы лётнішча абышлася ў $5,5 мільёнаў. Сам прэзідэнт Злучаных Штатаў заявіў, што флорыдскі аэрапорт у хуткім часе зробіцца, цытата, адным з найвялікшых і самых уражальных аэрапортаў ва ўсім свеце. Віталь Бабін, Белсат. Гэта быў агляд галоўных навінаў пятніцы для Беларусі, падрыхтаваных камандай «Аб'ектыву». Больш інфармацыі на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Далей публіцыстычная частка эфіру, якую мы правядзём разам з Вітаўтам Сіўчыкам. Распранаюць дагала, аглядаюць людзей, нібыта гэта нейкія тэрарысты. Усё часцей такія выпадкі здараюцца з беларусамі, якія вяртаюцца з-за межы на радзіму, і такое стаўленне адчуваюць на сабе ад памежнікаў, нібыта беларускіх. Што адбываецца? Ці гэта нейкая форма рэпрэсіяў, ці гэта нейкае самадурства мытнікаў? Распытаем у эксперткі, а ў другой частцы нашага эфіру паразмаўляем пра прапаганду, разбярэмся, так бы мовіць, у гатунках таго, што паказваюць на дзяржаўным тэлебачанні ў Беларусі і ў Расіі, і ці ёсць між імі нейкая розніца, калі казаць пра сітуацыю з вайной ва ўкраіне. Запрашаю застацца. Пацікавімся гаспадарства і вашым меркаваннем. Вас уже чакае апытанне пад трансляцыяй у Ютубе. Шукайце і далучайцеся да нашага эфіру. Гаспадарства, гэта студыя Белсат, Вітаў Сіўчык. Юлія Лабанова, вітаем вас сардэчна і ўжо да нашага распачынаем. пытання. Так, гаспадарства, сёння мы ў вас пытаемся акурат на першую тэму нашай размовы аб прычыне аглядаў з распрананнем на мяжы. На вашу думку, што гэта? Палітычны пераслед? Гэта можа быць самадурства мытнікаў? Можа быць, гэта пошук сапраўды незаконных рэчаў, бо ў гэтым выпадку распрананне дазволенае, або вам цяжка складаць, вы не ведаеце. Адказвайце, цікава, што вы думаеце на гэты конт. І, уласна, першая тэма нашага выдання – асаблівае правяранне, а можа спроба прынізіць. Беларусы, якія вяртаюцца на радзіму з замежных паездак, усё часцей распавядаюць пра выпадкі, калі іх, акрамя, на жаль, ужо звыклага правяранне, напрыклад, багажу ці перапісак у тэлефоне, дадаткова на мяжы прымушаюць распранацца. Паводле расповедаў асобаў, якія адчулі на сабе такую падвышаную цікаўнасць памежнікаў, на ўвядзенні на мяжы закранаюць як тых, хто вяртаецца ў Беларусь аўтобусам ці асабістым аўтам, гэтак і тых, хто прылятае з вандровак і адпачынкаў у нацыянальны аэрапорт. Паводле суразмоўцаў Белсату, практыку прымусовага распранання памежнікі пачалі прымяняць прыкладна з сакавіка сёлета у дачыненні асобаў, якія раней мелі адміністратыўныя пратаколы паводле палітычных артыкулаў. Пры распрананні людзям дазваляюць застацца толькі ў бялізне. За такім пільным асабістым аглядам назіраюць двое панятых з ліку супрацоўнікаў памежнага пункту пропуску ці выпадковых пасажыраў. Фонд «Краіна для жыцця» яшчэ ў траўні паведамляў, што некаторых жанчын прымушалі распранацца цалкам. Паводле тлумачэнняў памежнікаў, паўголыя агляды адбываюцца паводле артыкулу 329 мытнага кодексу Еўразійскага эканамічнага звязу. Згодна з ім асабісты агляд можа праводзіцца, цытата, пры наяўнасці дастатковых падставаў меркаваць, што такія асобы хаваюць пры сабе і добраахвотна не выдаюць тавары, увоз якіх забаронены ці абмежаваны. А
А ў нашай студыі з'явілася юрыстка, праваабарончы цэнтр «Вясна» Святлана Галаўнёва. Спадарня Святлана, добрый вечар. Вітаем вас. Добрый вечар. Вось пасылаюцца памежнікі на гэты артыкул мытнага кодексу Еўразэс, згодна з якімі яны працуюць, і там гаворка пра тое, што асабісты агляд магчымы толькі ў дачыненні да асобаў, да якіх ёсць падставы падазраваць у скрыцці забароненых да правозу тавараў. Ці ў праваабарончага цэнтру «Вясна» ёсць нейкая інфармацыя, можа, нейкія скаргі ад беларусаў пра неправамернае выкарыстанне гэтага артыкула? Ну, у нас ёсць агулам звесткі пра тое, што, в прынцыпе, уся практыка датычная і лічных аглядаў, і даглядаў, яна даволі такая адвольная, бо часта праверкі і агляды з распрананнем праводзяцца без дастатковых падстаў, бо заканадаўства гэта дазваляе. Тут одна справа, што мытныя органы, канешне, маюць права рабіць дагляды, праверкі, але іншая справа, калі гэта менавіта распрананне, то гэта такая вельмі уразлівая сітуацыя, і яе пажадана пазбягаць пры правядзенні праверак. А як даведацца, што сапраўды ёсць такая падстава на тое, каб папрасіць чалавека распрануць? Зноў-такі, падстава ў заканадаўстве ёсць, заканадаўства не забараняе, бо гэта Так. А вось калі вас на мяжы знялі з аўтобуса і папрасілі прайсці ў пакой і там распрануцца, як чалавек у гэтым выпадку можа сябе забяспечыць ці ўпэўніцца, што сапраўды ёсць такая юрыдычная падстава для правядзення гэтай працэдуры? Ну, чалавек можа запытаць першую падставу, але звычайна гэта проста ўнутранае рашэнне органа, ці гэта проста там нейкія чарговыя праверкі, але менавіта на той, каб рабіць распрананне чалавека і правяраць так больш шчыльна, то трэба, конечно, больш-менш добра сфармуляваныя падставы, чаму менавіта мне трэба распранаць. З іншага боку, таксама мне складана раіць уваходзіць у канфлікт з таможанымі, з мытнымі службамі і з памежнікамі. Але калі вы бачыце, што ёсць, напрыклад, рамка, праз якую чалавек можа прайсці, то можна папрасіць праверыць такім чынам. Спадарня Святлана, у нас ёсць таксама сведчанне і ў іншых медыяў, што людзі, якія падвяргаліся такому асабістаму дагляду, ледзьве з нераспрананнем дагала, гэта проста людзі падазраваныя з пункту гледжання палітычнага з боку рэжыму, то бок альбо тыя, хто былі асуджаныя за нейкія так званыя экстрэмісцкія падпіскі, альбо тыя, хто паставіў подпіс за альтэрнатыўнага Лукашэнко кандыдата, што абсолютна ніяк не стасуецца з гэтай фармулёўкай аб тым, што яны могуць правозіць нейкія забароненыя рэчывы. Гэта звычайны палітычны пераслед. Так, выглядае так. Але пытанне, гэта, на вашу думку, гэта нейкая, не ведаю, крэатыўнасць на месцах, ці такое было б магчыма без загаду зверху? Ну, тут могуць быць розныя прычыны, можа быць проста гэта нейкі загад зверху, што там пэўныя катэгорыі грамадзян правяряюць, бо, напрыклад, гэтыя грамадзяне там заўважаны ў нейкіх экстрэмісцкіх правапарушэннях, а экстрэмісцкім правапарушэннем можа быць і правоз нейкай экстрэмісцкай літаратуры, напрыклад, і праз гэта можа быць абгрунтаваны такі шчыльны дагляд. Вось вы на пачатку згадалі пра тое, што адна справа асабісты дагляд, а іншая рэч гэта калі людзей прымушаюць распранацца. Тут ужо пытанне годнасці чалавека. Ці можна гэта лічыць увогуле парушэннем правоў чалавека, калі мы кажам, што нейкая там функцыйная асоба кажа распранаць? Ну, каб нам назваць нейкае дзеянне парушэннем правоў, нам трэба глядзець першае, ці ёсць такое дзеянне, ці замацаванае на заканадаўстве. І як мы бачым так, вельмі так расплывіста, як часта ў Беларусі бывае, але замацавана. Праводзіць дагляд з распрананнем могуць органы. Далей трэба глядзець, ці прапарцыянальная такая мера, і ці яны сапраўды патрэбныя ў даным канкрэтным выпадку. Бо можна зразумець і патлумачыць практыку агулам такіх праверак нейкіх выпадковых, проста рандомных, кожнага пятага чалавека, ці кожнага чалавека, які там рабіў нейкія правапарушэнні раней. Але калі мы гаворым менавіта пра распрананне, то тут патрэбны больш індывідуальныя тлумачэнні, чаму менавіта гэтага чалавека мы распранаем і так улазім яго прастору.
і ці нельга праверыць там, што нам трэба праверыць нейкім менш інвазіўным шляхам. Як быццам бы, я не ведаю, гэты чалавек наркотыкі вёз, так? То Так, у там- такіх экстрэмальных выпадках, у нармальных, прынамсі, краінах, магчыма, нейкія такія жорсткія працэдуры застасоўваюць. Тут яшчэ адзін момант цікавы. Вось вы спасылаецеся на заканадаўства, і вось згодна паводле таксама гэтага 329 артыкулу мытнага кодексу Еўразэс асабісты дагляд чалавека на мяжы можа праводзіцца толькі паводле пісьмовага загаду начальніка мытнага органу. Гэта азначае, што фармальна на кожны такі акт павінна быць нейкая папера, павінен быць канкрэтны подпіс канкрэтнага чалавека. Выснова хіба такая, што калі атрымаць доступ у будучыні, напрыклад, пры зменах палітычных да гэтых актаў, то будзе зразумела, хто быў замяшаны ў такога кшталту рэпрэсіях. Так, будзе зразумела, і, в прынцыпе, чалавек, да якога такое рашэнне прынята, можа запытаць у таможеннага мытнага органа гэтае рашэнне і яго абгрунтаванне. Таксама праваабаронцы адзначалі, што у якасці панятых пры такіх аглядах, пры распрананнях, можа нават бяруць выпадковых пасажыраў з аўтобуса або нават прыбіральшчыц. Які статус гэтых людзей юрыдычны ў гэтым выпадку? Ці могуць яны таксама адмовяцца быць панятымі? Ну, той жа Кодекс Еўразэсу прадугледжвае, што такі дагляд праводзіцца ў прысутнасці двух панятых таго ж полу, што і чалавек, які даглядаецца. Чалавек можа ад гэтага адмовіцца, але у любым выпадку паняты павінны быць. Хацеў яшчэ таксама запытаць вас пра больш шырокую сітуацыю ўнутры Беларусі. Вядома, што праваабарончы цэнтр «Вясна» зрабіў справаздачу за чэрвень месяц, і там ёсць такія высновы, што ніякіх паляпшэнняў у сітуацыі з правамі чалавека ў нашай дзяржаве няма, і няма падставаў казаць пра нейкую эвалюцыю рэжыму. Але як гэта стасуецца з тым, што Менск спрабуе наладзіць нейкі дыялог з краінамі захаду, прыватнасці ЗША? То бок атрымоўваецца, яны хочуць размаўляць з дэмакратычным светам, але не хочуць ісці на саступкі для беларускага грамадства. Ну, па нашай ацэнцы, як мы ўжо заўважалі і ў аглядзе правоў чалавека за мінулы год, што такія дзеянні якраз даволі лагічныя, улады спрабуюць паказаць, што яны памяншаюць рэпрэсіі, пры гэтым яны іх не памяншаюць. То бок яны памяншаюць так, каб проста свет менш гэтага бачыў, так? Так, так. Вы таксама з гэтым сутыкаецеся ў праваабарончым цэнтры, што збіраць інфармацыю пра парушэнне правоў чалавека становіцца складаней? Так, даўно ўжо вельмі складана збіраць гэтую інфармацыю. Па сути, адзін надзейны крыніца — гэта самі людзі рэпрэсаваныя альбо іх сваякі. З знешніх крыніц вельмі складана гэту інфармацыю збіраць. Тут таксама вось яшчэ напрыканцы размовы, калі казаць пра канкрэтныя факты прыніжэння людзей, таксама прыніжэння палітычных зняволеных, вось прачытаў на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна» пра тое, што палітзняволеную Тацяну Корсакаву прымушалі стаяць у СІЗА КДБ па 12 гадзін за чырвонай лініяй камеры, змяшчалі ў так званы мяккі пакой, не давалі вады, пакідалі толькі міску з перасмажанай рыбай, і жанчына схуднела на 20 кілаграмаў. Таксама з'явілася інфармацыя, што палітзняволенага журналіста Дзеніса Івашына хутчэй за ўсё змясцілі ў ШИЗА пасля атакавання ў магілёўскую ПК-15. Тут можа такое пытанне больш агульнае. Які ў гэтым увогуле ўсім сэнс? Это нейкі, не ведаю, ці гэта садызм, ці няма ўсведамлення ў гэтых выканаўцаў, што гэтая рэч ўсё роўна фіксуецца. Гэта не ёсць так, што ў 21 стагоддзі магчыма будзе нешта такое скрыць. Я думаю, што на гэтых прыкладах мы бачым такія трошкі розныя ўзроўні рэпрэсій і парушэння правоў чалавека. У выпадку з Дарнай Тацяны гэта, хутчэй за ўсё, мэтанакіраванае рашэнне, такім чынам з ёй абыходзіцца, і гэта выглядае як жорсткае абыходжанне і катаванні. Тыя паведамленні пра Дзеніса Івашына больш выглядаюць як такая руцінная практыка, калі чалавек пасля этапавання трапляе ў установу, і ён праходзіць так званы каранцін у ШИЗА, напрыклад. Гэта ўсё яшчэ зневажальная практыка, але тут трошкі іншыя прычыны і вытокі, бо гэта такая руцінная сістэма, як працуе сама пенітэнцыярная сістэма.
З ціскам сутыкаюцца не толькі тыя, хто ў Беларусі, але таксама сваякі эмігрантаў, якія выехалі. У справаздачы вясны шмат гаворыцца пра ператрусы, напрыклад, студэнтаў ЕГУ, таксама актывістаў Дня волі. Што ў гэтым выпадку, ці ёсць нейкія захады, парады, што могуць зрабіць эмігранты, каб ціск на сваякоў быў меншы ў Беларусі? Так, мы апошнія месяцы вельмі шмат працуем з гэтымі выпадкамі, асабліва з студэнтамі ЕГУ. І асноўная парада тут, прынамсі, фіксаваць пераслед і паведамляць пра яго, і не весціся на правакацыі, спробы там дамовіцца з КДБ ці іншымі органамі, якія спрабуюць на сувязь выйсці. Спадарня Святлана, дзякуй вялікі, што завіталі сёння ў студыю Белсат, каб пракаментаваць такія складаныя рэчы, нашу складаную рэчыснасць. Святлана Галаўнёва, юрыстка з праваабарончага цэнтру «Вясна», была госцяй студыі Белсат. Спадарства, тым часам, як бы застаючыся ў тэме рэпрэсію альбо захадаў, якія рыхтуюць да здушэння беларускага такога гневу, супраціву, міліцэйскія вучэнні крочаць па краіне услед за Слоўнімам, Горадняй, Віцебскам, Магілёвам, Баранавічамі. Практыкаванні па, цытата, спыненні масавых беспарадкаў правялі на Пеншчыне. У захадах удзельнічалі амапаўцы з Драгічынскага, Іванаўскага, Столінскага і Лунінецкага раёнаў. Пра што сведчаць такія дэманстратыўныя паводзіны, нам распавёў падпалкоўнік міліцыя запасу, былы палітвязень, прадстаўнік АПК ў аднаўленні правапарадку Мікалай Козлоў. Белорусское общество не приняло Лукашенко. То есть 2020 год изменил все. И я полагаю, что те социологические исследования, которые проводят закрытые социологические исследования, и та атмосфера, которая в Беларуси, я вам напомню, что после освобождения там почти год был, говорит о том, что Лукашенко не пользуется поддержкой белорусского народа. Это абсолютно очевидно. И та экономическая ситуация, которая грядет и постепенно ухудшается, она тоже не добавляет ему популярности. Поэтому, безусловно, вот эта силовая составляющая, она должна быть все время в тонусе и готова выполнить, как говорил Лукашенко, любой приказ. Это первое и самое важное. Опять же, обращу внимание на то, что мало того, что они проводят учения, они еще и расширяют численность МВД. Они там из отрядов делают полки в областных городах, вооружают тяжелым вооружением, БТР, техника. Все это происходит на наших глазах. Это все подносится как противостояние терроризму. О каком терроризме идет речь, непонятно в Беларуси. Но все, как всегда, объясняет. Это одна из самых главных причин. Вторая причина, на мой взгляд, о том, что с момента начала войны в Украине все-таки на первый план в части финансирования вышли вооруженные силы, да? Армия. И МВД, Кубракову надо постоянно заявлять о своей нужности, о том, что им тоже должно что-то перепасть из этого вот уже совсем такого скукоженного бюджета. Мне кажется, это тоже очень важная история. Лукашэнкаўская прапаганда шмат у чым паўтарае тэзісы расійскіх, так бы мовіць, калегаў, але разам з тым працуе паводле ўласных негалосных чырвоных лініяў. Прынамсі, да такой высновы прыйшлі аналітыкі iSense пасля вывучэння зместу праўладных медыяў і тэлеграм-каналаў за перыяд з пачатку 2023 да вясны 2026 года. Давайте паглядзім даведкавы матэрыял. Розніца прапагандысцкіх наратываў асабліва заўважная на прыкладзе асвятлення расійскай агрэсіі супраць Украіны. Аналітыкі зазначаюць, што хоць лукашэнкаўская прапаганда ў вайне цалкам стаіць на баку Крамля, але пры гэтым намагаецца падтрымліваць образ Беларусі як краіны, што не бярэ беспасярэдняга ўдзелу ў канфлікце. Калі расійскія функцыянеры ў асноўным прасоўваюць ідэю поўнай перамогі ў вайне, капітуляцыі Кіева ці перамоваў толькі на умовах Крамля, то з боку лукашэнкаўскай прапаганды
прапаганды гучаць асцярожныя заклікі да замірэння і прапановы Менску ў якасці дыялогавай пляцоўкі. Украіна ў матэрыялах пуцінскіх прапагандыстаў няісная дзяржава, пагроза Расіі і вораг, якога варта ці знішчыць, ці падпарадкаваць, але пры гэтым самі украінцы частка так званага рускага міра. Прапаганда Лукашэнкі ў сваю чаргу падае паўднёвую суседку як частку, цытата, траадзінай сям'і славянскіх братэрскіх народаў, краіну, якая проста зрабілася ахвяраю інтрыгаў захаду. Аўтар дакладу, старэйшы аналітык iSense Андрэй Каліх ужо з'явіўся ў студыі Белсат. Спадар Андрэй, добры вечар. Прывітанне, жыве Беларусь. Жыве вечна. Але прачытаў я гэты даклад і так, можа быць, трошкі здзіўлены, ці сапраўды лукашэнкаўская прапаганда адрозніваецца ад расійскай пытання вайны ва ўкраіне. Таму што калі з'яўляюцца там нейкія гэтыя ролікі за заронкам, яшчэ штосьці, хіба што тое самае, што ў Соловьёва. Да, прошу прощения, что перейду на российский, на русский язык. Отличается и весьма. Дело в том, что если в России пропаганда – это оружие войны против Украины, пропаганда участвует наравне с Министерством обороны, с армией, с солдатами, с генералами в уничтожении Украины, нападении на Украину и так далее, то отношение пропаганды Лукашенко к войне скорее можно описать как формула «это не наша война». Все-таки они вынуждены повторять все путинские нарративы, кремлевские нарративы по поводу войны, но главное, что они считают, и это видно при анализе пропаганды, это не наша война, это хорошо заметно по риторике Лукашенко и хорошо заметно по риторике даже таких агрессивных пропагандистов, как Озаренок. Такая червоная линия такая отрымовывается. Да, совершенно верно. Мы пытались выяснить, где можно, что можно и что нельзя говорить на белорусском телевидении или в белорусских государственных, прогосударственных каналах. И здесь мы видим, что они вынуждены повторять, еще раз повторяю, вынуждены повторять путинские нарративы, однако у них есть вот такое направление, как дружеский народ, близкий нам народ, соседский народ. Про украинцев. Да, это речь про украинцев. Про украинцев, совершенно верно. И главным генератором и первоисточником таких слов является сам Лукашенко. Это он задает тон всем остальным каналам. Ну, вось акурат апошнімі часамі Лукашенко выказваў больш міратворчыя наратывы, нават выбачаўся перад Уладзімірам Зеленскім, а ваше даследаванне ахоплівае перыяд з 23 года па 26. За гэты час як бы вы акрэслілі, як змяняліся гэтыя наратывы, ці яны змяняюцца ад больш агрэсіўных да больш міралюбівых? От больше агрессивных до больше миролюбивых, это правильно. И на это влияет, я думаю, больше всего растущее понимание, что у России уменьшаются шансы победить в этой войне. Это главное. Тогда, в 23-м году, еще присутствовало мнение, что война продлится недолго, это простая прогулка, блицкриг и так далее. Даже в 23-м это еще присутствовало и господствовало даже в пропаганде. Сейчас, особенно с наступлением 26-го года, к июню, больше присутствует такое миролюбивое направление, дружелюбное направление, и это все больше захватывает. Все меньше агрессивных выпадов. И, пожалуй, единственным настоящим объектом атак остается только военно-политическое руководство Украины в лице ее президента, прежде всего, Владимира Зеленского. Вот он остается объектом беспощадной критики и со стороны Лукашенко, и со стороны самих пропагандистов. И не только критики, но и оскорблений, проклятий, ругательств, всего прочего. Что касается простых людей, простого народа, то, наоборот, присутствует больше дружелюбных интонаций. Ці можна тут казаць пра, ведаеце, такую цэласнасць, аднастайнасць прапаганды? Вось вы кажаце, што Лукашенко там бывае нешта міралюбівае гаворыць. Ну, напэўна, адрасат тут як бы акурат, можа, не ведаю, улады ў Кіеве, украінскія ўлады. Але ён выходзіць адно гаворыць, потым той самы Азаронак, якога мы згадвалі, выдае абсолютно черносотенные тексты, абсолютно такие имперские. Совершенно верно, но если вы прислушаетесь, вы не увидите противоречий между этими текстами. Все, что говорит Озаренок, это, конечно, согласовано и, конечно, синхронизировано с властными органами. И он выступает на государственном канале СТВ. Это государственный канал, где ты не можешь ничего сказать другого, кроме как
того, что говорит про Озаренок. Нет, это... Озаренок – это, без сомнения, пропагандистский солдат Лукашенко, можно сказать так. И он говорит то, что не говорят чиновники, не то, что не говорит сам Лукашенко. Лукашенко, ему дозволено говорить все, и он может себе позволить распространять гуманистические интонации. Что касается Озаренок, он очень сужен в своих рамках, вот этих агрессивных рамках, черносотенных рамках, как вы правильно сказали. И он может говорить только одно. Вот такую ненависть распространять. Ведаеце, вельмі цікава павяла сябе беларуская прапаганда, калі 2 ліпеня беларускі аўтобус у Бранскай вобласці, у яго трапіў, ці побач з ім трапіў дрон. Цяпер мы ўжо як бы не даведаемся сітуацыі. На пачатку дзяржаўныя меды далі каментар Вальфовіча пра тое, што гэта было ненаўмыснае траплянне дрона, але пазней выдаліла ягоны каментар. Пра што, на вашу думку, гэта сведчыць, як дзейнічае беларуская прапаганда? То бок яны пайшлі больш у бок расійскіх наратываў, чтобы это, што расійскія наратывы абвінавачвалі ў тым, што гэта была атака украінцаў. То бок, чаму, на вашу думку, так адбылося, не гледзячы на некую іншую позицию улада, пропаганда пошла за российской? Да, это было действительно неожиданное заявление Вольфовича. Он сказал, что пока еще нет, речь его сводилась к тому, что пока нет доказательств, и действительно следствие еще не закончено, а все пропагандисты уже кинулись заявлять, что это украинский дрон и так далее. Но действительно нет еще точных сведений, что дрон метился именно в автобус. Вот это не доказано, и, видимо, Вольфович хотел подчеркнуть именно это. Будем считать так. Тут я думаю, что Юлия так само мела на увазе такі разрыв, які адбываецца паміж нават бывае заявамі там нейкіх чыноўнікаў і прапагандыстамі Лукашэнкі, якія яму падпарадковваюцца. Калі мы бачым, што ў тэлеграм-каналах, напрыклад, прапагандысты дзяржаўнага тэлебачання робяць рэпосты з расійскіх каналаў. То бок нават калі той самы Вольфович ці нейкі чыноўнік выходзіць і гаворыць нейкую стрыманую пазіцыю, то і так у прапагандзе Лукашэнкі з'яўляюцца часта наратывы з Расіі наўпрост, якія нават могуць супярэчыць самым же лукашэнкаўскім установкам. У гэтым ёсць пэўны парадокс. Хорошо, да, это правильный нюанс. Ну, вот мы видим, что сказывается какое-то понимание, что, Украина не то чтобы побеждает, по крайней мере, но и не проигрывает в этой войне, да, а Россия не то чтобы не проигрывает, но и не побеждает. И это сказывается усталость от войны прежде всего, она уже длится больше 4 лет, и чиновники, нужно тут помнить, они вынуждены повторять российские нарративы, однако могут себе меньше позволить, чем пропагандистские, тем более частные пропагандистские каналы, прогосударственные, и не могут, огульно совершенно поливать критикой украинские власти или украинскую армию. Бок пропаганда мае некие методички, по яких... Совершенно верно. И в этом тоже дело, да, я думаю, что сдержанность некоторая. Вы знаете, особенно по отношению к последним ударам по российским городам, особенно по Москве, мы заметили очень мало высказываний пропагандистов белорусских на эту тему. И замалчивается просто. Замалчивается или не замечается. То есть они это пропускают просто. И я думаю, что 2 причины этому есть. Во-первых, сам позорный факт того, что таких ударов, которые были раньше, совершенно невозможно было представить. И второе, это то, что они не получили вовремя методичку, грубо говоря. Калі казаць пра мэту, цэль прапаганды, у Расіі, як вы кажаце, прапаганда – гэта проста частка вайны, так як Міністэрства абароны бярэ мабілізаваных на фронт, таксама расійскі тэлевізар прамывае людзям мазгі, каб яны ішлі і ваявалі з украінцамі. У Беларусі якая мэта гэтых вось наратываў лукашэнкаўскай прапаганды? Навошта яны раскручваюць некую нянавісць да Украины? Я думаю, все-таки главная цель белорусской пропаганды – это сохранить режим как можно дольше. Это главная цель, стратегическая цель, на что работает пропаганда. Что касается в вопросах Украины и освещения событий, происходящих в Украине, я думаю, главная их задача – усидеть на 2 стульях. То есть буквально между российской пропагандой и между своим пониманием этой войны. Это не наша война, я повторяю, это их главная формула, которой можно свести все нарративы, которые касаются Украины. И
оставить дверь незахлопнутой на будущее в отношениях с Западом и с Украиной тоже. Например, пропагандисты очень часто повторяли мысль, что Беларусь должна не только участвовать в переговорах, но и участвовать в восстановлении послевоенной Украины. Сейчас такая мысль немножко ушла в сторону, но это присутствовало в 1924-1925 годах очень распространенно. То есть они видят себя, как сказал Лукашенко недавно, не посредниками, а заинтересованной стороной, равной стороной и в переговорах, и в послевоенном мире. Атрымліваецца такі дысананс. З аднаго боку мы саюзнікі Расіі, а з іншага боку гэта не наша вайна. А ці ёсць у вас, можа быць, нейкая інфармацыя, як чытачы, гледачы ўспрымаюць гэты дысананс? Ці ён даходзіць да адрасата? Бо тут ёсць пэўныя, ведаеце, элементы раздваення, нават можна сказаць, нейкай такой ідэалагічнай шизофрении. Раздвоение и шизофрения – это прекрасные признаки пропаганды, где бы то ни было, и в России, и в Белоруссии тоже. Зачастую пропаганда начинает повторять те тезисы, которые вчера были еще противоречащими, враждебными или вредными для нее, и она вдруг… Это все уживается в одной голове очень часто. Это неудивительно, то, что они это говорят. Это первое. Второе, это, к сожалению, уживается и в головах зрителей и слушателей. Да, они говорят то, что сказала им пропаганда сегодня, и будут говорить то, что пропаганда сказала им завтра. И это очень часто сказывается на подходе населения, людей к происходящим событиям, не только в Украине, но и в мире. Так что да, противоречие, но это противоречие совершенно не удивляет. Тут яшчэ напрыканцы нашай размовы, можа быць, трошки шырэй, чым ваше даследаванне, хацеў бы задаць такое пытанне з высноваў вашага аналізу. Мы ведаем, што ў Беларусі, калі ты глядзіш тэлевізор, ты можаш уключыць кнопку, напрыклад, там БТ, беларускія дзяржаўныя тэлеканалы, але можаш і расійскія паглядзець. Совершенно верно. І людзі маюць доступ, і ніколі гэты доступ практычна на доўгі час не быў закрыты. Нават калі ёсць вось гэтая розніца, што дзяржаўная прапаганда ў Беларусі трошкі інакш асвятляе вайну ва ўкраіне, то ўсё роўна чалавек потым бярэ, пераключае, напрыклад, на, не ведаю, Расія-1 умоўны, і там чуе інфармацыю абсалютна такую 100% агрэсіўную, чалавека-ненавісніцкую, антыукраінскую. Якая прапаганда, на вашу думку, мае большы эфект, большы ўплыў у Беларусі? Тую, што Лукашенко кантралюе, ці вось гэта непасрэдна, без нейкіх нават фільтраў лукашэнкаўскіх з Расіі, якая ідзе? Ну, во-первых, для этого требуется отдельное исследование, чтобы дать настоящие цифры. Я могу только оценивать, высказать свое мнение по этому поводу. Повторяю, вернемся к началу нашего разговора. Лукашенковская пропаганда зависит от российской. Она находится в зависимости от идеологических установок Кремля. Поэтому то, что говорят белорусские пропагандистские каналы, в принципе, не сильно отличаются. Она идет в фарватере кремлевской пропаганды. Может быть, только остаются какие-то региональные сюжеты, вроде, например, беглых, так называемых, или политэмигрантов, демократических сил. Это чисто белорусские сюжеты, в которых белорусская пропаганда имеет свою свободу говорить. Что касается влияния российской пропаганды, я думаю, что она действительно имеет большое влияние в Беларуси. Однако в вопросах Украины мы видим, что ее эффективность не столь высока. Например, по нашим исследованиям 2025 года всего лишь 27% белорусов поддерживают действия России в Украине. Это не глядячи на эту монополию, засилие пропаганды. Совершенно верно. Почти 80% выступают категорически против участия Беларуси в военных действиях в Украине. И 67%, кажется, выступают за скорейшие мирные переговоры. Так что мы видим, что ни та, ни другая пропаганда на самом деле не воздействует так, как хотелось бы, может быть, диктаторам. І гэта, дарэчы, таксама нам дае такую пазітыўную думку аб тым, што ў выпадку, калі ўсё ж такі Расія і Лукашенко захочуць уцягнуць больш беларусаў у вайну, што гэта не атрымаецца. Вот гэта меркаванне людзей, тое, што людзі не прымаюць вайну як такую, не разумеюць, навошта ім ісці агрэсіяй таксама на суседнія народы, што гэта і будзе такі стрымліваючы фактар
І у пэўным сэнсе таксама фактар бяспекі ў нашым рэгіёне і ў гэтым заслуга нашага народу, можна сказаць. Спадар Андрэй, дзякуй вялікі, што завіталі сёння ў студыю Белсат. Андрэй Каліх, старэйшы аналітык iSense, быў госцем нашага эфіру, а размаўлялі пра тое, як лукашэнкаўская прапаганда адрозніваецца ад расейскай, калі казаць пра вайну ва ўкраіне. А цяпер пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Навіны рэгіёнаў» або «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ Медыа. І пачнём з імітацыі кіпучай дзейнасці чыноўнікаў. Старшыня Цягцінскага сельсавету ў Бялынскім раёне Магілёўшчыны Дзяніс Руцкі апублікаваў у Трэц і Інстаграме кароткую справаздачу пра маніторынг цэнаў і асартыментнага пераліку ў мясцовай краме Магілёўскага райпо. Справаздача чыноўніка выйшла максімальна сціслай і напоўненай канцелярызмамі. А фотаздымкі таго, як Дзяніс Руцкі з зацікаўленым выглядам разглядае харчы, выклікалі ў каментарах выключна іранічную рэакцыю. Наступным разам паспрабуйце прыехаць без папярэджання. Тады ж паляну не накрыюць. Ну што вы на самой справе? Дзякую, захацелася адразу ў Цягцін. Чаму стужка Трэц лічыць мяне то мэтавай аўдыторыяй дому, які прадаюць за мільён грошай, то правяранні тэрміну прыдатнасці сланечнікавага алею ў Магілёўскім райпо. Што за эмацыйныя арэлі? Спадзяюся, за такую важную працу дадуць медаль ці хаця б пуцёўку ў крымскі санаторый. Спадарства, гісторыя з каровамі ў гноі на малочна-таварнай ферме ў вёсцы Вуглы Капыльскага раёну, пра якую мы распавядалі напярэдадні, атрымала працяг. Мясцовыя ўлады адрэагавалі на абураны допіс мясцовай жыхаркі, аднак публічна праблемы не прызналі, а супраць самой аўтаркі кінулі сілы мясцовых прапагандыстаў. У соцсетцы Трэц жанчына распавяла, што пасля рэзананснага відэа з ёю звязалася адміністрацыя Касуб Доктаравічы і паабяцала ліквідаваць парушэнні. Менавіта пасля гэтага жанчына выдаліла першапачатковае відэа з фермы. Пазней да справы падключылася Капыльская раёнка і абласныя прапагандысты з Менскай праўды. Там выйшлі артыкулы, што бруд, у якім жыве быдла, быццам бы прыкрая выпадковасць, і пра кіпучую працу на ферме. Маўляў, уборка там праводзіцца штодня, а прычынаю бруду быў часовы дэфіцыт саломы. Пры гэтым больш за безгаспадарлівасць на ферме прапагандыстаў зацікавіла асоба аўтаркі допісу. Жанчыну традыцыйна абвінавацілі ў пагоне за хайпам і тым, што, прыйшоўшы на ферму, яна нібыта падставіла пад пагрозу сябе і сваё дзіця. Новая вуліца Рэспубліканская ў Кобрыне, якую ўрачыста адкрылі 3 ліпеня як падарунак, амаль адразу сталася прычынаю масавых скаргаў кіроўцаў. Людзі пачалі пісаць, што дарожны рух на гэтым участку пераўтварыўся ў сапраўднае выпрабаванне і праз заторы на скрыжаванні з вуліцай Савецкай і праз дзіўную працу светлафораў, праз доўгае чаканне на мосце. У выніку, са словаў мясцовых жыхароў, некаторыя з іх нават спазніліся на працу. Мясцовыя ўлады адрэагавалі на шматлікія скаргі толькі праз 5 дзён пасля пампезнага адкрыцця. На праблемнае скрыжаванне нават прыехаў старшыня Кобрынскага райвыканкаму Александр Майсюк, які некалькімі тыднямі раней пераразаў стужку на адкрыцці мясцовай дарогі. Спецыялісты разам з ДАІ змянілі рэжым працы светлафораў і пачалі штодзённы маніторынг руху. Пасля гэтага, як распавядаюць кобрынцы, паток пачаў рухацца хутчэй, але цалкам праблема ўсё роўна не знікла. У соцсетках мясцовыя жыхары задаюцца пытаннем, чаму арганізацыя аўтамабільнага руху не была пратэставаная да адкрыцця новай вуліцы. А развязанне шукаюць цяпер у аўральным парадку. Спадарства, на пачатку нашага выдання мы запытваліся ў эксперткі, што такое адбываецца на мяжы, чаму беларусаў некаторых распранаюць, калі яны вяртаюцца на радзіму, і пыталіся таксама ў вас, вашага меркавання, прычыны агляду з распрананнем на мяжы. Варыянты адказаў: палітычны пераслед 54%, найбольш, так думаюць людзі, самавадурства мытнікаў 29%, пошук незаконных рэчаў 5% і, цяжка сказаць, 12% усім дзякуй, хто прымаў удзел у галасаванні. І напрыканцы выдання трошкі спорту. Літаральна праз 2 гадзіны на стадыёне SoFi у амерыканскім Інглвудзе распачнецца матч 1/4 фіналу чэмпіянату свету по футболе.
Еўрапейскае супрацьстаянне зборных Іспаніі і Бельгіі, а напярэдадні першай удзельніцай паўфіналаў зрабілася каманда Францыі. Трохкаляровыя не пакінулі шансаў апошнім прадстаўнікам Афрыкі на турніры зборнай Марока. 2-0. Эмоцыі пераможцаў, смутак пераможаных, без каментара. На гэтым ставім кропку. Зычым гаспадарству добрых выходных. Сёння для вас працавалі Юлія Лабанова. Вітаў Цючак. Усяго найлепшага. Да пабачэння.